Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё ды яе прамова. А сёння маім суразмоўцам будзе, я зараз прачытаю, каб не памыліцца у складанай пасадзе майго суразмоўцы, адказны па пытаннях заканадаўства ў сферах канстытуцыйнага будаўніцтва народнага антыкрызіснага ўпраўлення Артём Праскаловіч. Добрый дзень, спадар Артём. Добрый день. Ну что ж, нагодай для нашай сённяшняй размовы стала канцэпцыя, якую прапанавала НАУ, канцэпцыя рэабілітацыі ахвяр палітычных рэпрэсій. І, відаць, першае пытанне, якое ўзнікае, рэпрэсіі працягваюцца. Калі яны скончацца, сёння, прадказаць, канешне, вельмі складана. Шмат ёсць розных людзей, якія спрабуюць вангаваць, калі рэжым рухне, рэпрэсіі спыняцца і гэтак далей, але ўсё ж такі тое, што яны будуць працягвацца, гэта відавочна, колькі ўжо іншае пытанне. І таму ўсё ж такі, ці не зарана ўзяліся за распрацоўку канцэпцыі і размовы пра рэабілітацыю, калі вот усё у самым, як кажуць, разгары? Лічу, што не рана, таму што у беларускага грамадства, па-першае, ёсць тры асноўныя патрабаванні. Гэта вызваленне зняволеных, спыненне гвалту і новыя празрыстыя выборы. Каб падысці да вырашэння гэтых пытанняў, патрэбна працаваць па ўсіх накірунках і сёння даваць сабе адказ, хто ж тыя палітычныя і не толькі зняволеныя, хто ж тыя рэпрэсіраваныя беларусы, якія павінны будуць выйсці на волю у першыя ж хвіліны змены ўлады і атрымаць рэабілітацыю і кампенсацыю за тое, што з імі адбылося. Гэта вельмі важна разумець і тым, хто трапіў пад каток рэпрэсій, і іншым беларусам, і тым людзям, якія з дапамогай зброі утрымліваюць уладу на сённяшні дзень. Яны павінны разумець, што гэта не толькі ляжыць у плоскасці злачынстваў нейкіх парушэнняў заканадаўства. Пытанне рэпрэсій, яно нашмат шырэй, і мы паспрабавалі падступіцца да першага кроку вырашэння гэтага пытання. Наколькі я зразумеў, ўсё ж такі вы вырашылі не толькі падступіцца да першага кроку, але і глыбака так даволі паглядзець, я маю на ўвазе па часе, таму што размова ідзе не толькі па тых, хто патрапіў пад рэпрэсіі, пачынаючы нават не з 9-10 жніўня, а яшчэ падчас выбарчай кампаніі 2020 года. Размова ідзе пра ахвяры палітычных рэпрэсій, пачынаючы з 1994 года. Ці не занадта глыбака вырашылі зазірнуць? Таксама мы з калегамі лічым, што не. Першы палітвязень, калі не памыляюсь, у нас з'явіўся яшчэ ў 1995 годзе, так мне падказвалі калегі. Але для таго, каб зразумець прычыны тых наступстваў, якія мы маем, разабрацца раз і назаўсёды з тым, каб не было палітычных рэпрэсій у дэмакратычнай сучаснай дзяржаве ў цэнтры Еўропы, трэба разгледзець увесь пласт гэтых праблем, якія пачаліся амаль з першага дня прыходу да ўлады былога прэзідэнта. Калі казаць все ж таки пра ахвяр палітычных рэпрэсій, па вашым меркаванні, хто будзе імі лічыцца? Бо калі браць, скажем, вот просто статыстыку праваабаронцаў, то на сёння у нас 328
8, калі я не памыляюся, калі не змяніліся звесткі, бо яны змяняюцца досыць імкліва, і лічба страшная, канешне, але 328 палітычных зняволеных. У той жа час мы гаворым пра амаль 40 тысяч тых людзей, якія трапілі пад нейкі пераслед. Нехта, можа, увогуле не патрапіў пад пераслед, але трапіў пад нейкага кухталя, скажем так. Вот як вызначыць, хто ахвяра, хто не? Ну, канцэпцыі мы спрабавалі закласці асноўныя падыходы, яны небясспрэчныя, канцэпцыя гэта такі базісны толькі дакумент. У будучым падаецца натуральным, што будзе створана дзяржаўная камісія па пытаннях ахвяр рэпрэсій, якая і будзе ў кожным выпадку вызначаць, ці можна чалавека лічыць ахвярай рэпрэсій. Таму што туды, на жаль, канешне ж, трапяць не толькі тыя, хто прызнаны на сённяшні час ці быў прызнаны ў мінулым палітычным вязнем, але і тыя, хто зусім без законных падстаў адседзеў суткі, атрымаў штрафы, быў звольнены з працы, проста атрымаў траўмы пры перавышэнні паўнамоцтваў органаў пры затрыманні і гэтак далей. Гэта бізнесоўцы, чый бізнес быў прыпынены адміністрацыйнымі мерамі за зусім беспадстаўных праверак і задушаны. Таму тут можа вымярацца на сотні тысяч асоб, якія могуць быць прызнанымі ахвярамі палітычных рэпрэсій. Калі мы кажам пра рэабілітацыю, ўсё ж такі, што маецца на ўвазе? Ну, вось ёсць у чалавека за плячыма артыкул 2334. Ну, зараз ён ужо крыху па-іншаму гучыць, але пераважная большасць, скажам, тых, хто, вот, калі мы бярем толькі, да прыкладу, гэтую кампанію, гэты хвалю рэпрэсій, 2334, ну, адседзеў 15 сутак. Ну, якая рэабілітацыя? То есть, вот, у дадзеным выпадку, пра што, да прыкладу, ідзе размова? Ну, калі браць нейкі максімальны варыянт, на мой погляд, для такога чалавека, гэта першае, прызнанне яго ахвяры палітычных рэпрэсій. Для кожнага чалавека важна, каб яго ўклад у агульную дзею беларусаў на сённяшні дзень быў адзначаны. Па-другое, гэта калі мы гаворым пра штраф, напрыклад, і штраф не выплачваўся з дапамогай нейкіх ініцыятыў, то гэта можа быць кампенсацыя гэтага штрафа. Калі мы кажам пра сотні, то гэта можа быць кампенсацыя за адбыванне гэтых сотняў у нейкай прапорцыі. Цяжкае пытанне фінансавае, канешне, да яго падступацца прыйдзецца ў апошні шэрагу пытанняў вырашэння, але яно таксама падлягае вырашэнню, на мой погляд. Ну і калі яшчэ чалавек знаходзіцца ў статусе прыцягнутага да адказнасці ў адміністрацыйным парадку, то гэты статус яго будзе зняты. Ну, зразумела, просто калі мы кажам, узгадваем ввогуле там асацыяцыі са словам рэабілітацыя, в асноўным адразу ўзгадваецца, ну, скажем, тых, хто быў у свой час рэпрэсаваны, знаходзіўся ў сталінскіх лагерах, тыя часы, ГУЛАГ, это там вораг народа і гэтак далей, гэтак далей. Чалавеку вяртаецца яго чыстае імя. А у дадзеным выпадку, ну, вот рэабілітацыя, ўсё ж таки, вот, што мае на ўвазе? Ну, не сапсавалі імя чалавеку тым, што асудзілі па тым жа самым артыкуле 2334. Наадварот, як бы там не смешна, там ці ніяк не гучала, але вот нават казалі, там не сядзеў ні беларус, памятаеце ж, это выраз. І тут пра якое абяленне імя ідзе. Вот рэабілітацыя ў дадзеным выпадку, што маецца на ўвазе? Ну, ўсё ж таки мы разглядаем тут два накірункі. Адзін гэта стаўленне грамадства, як вы кажаце, не сядзеў ні беларус, і другі гэта ўсё ж таки юрыдычныя наступствы з-за таго, што чалавек адбываў арышт ці быў прыцягнуты да адказнасці. Тут павінна ўсё быць вырашана па закону і адноўлена статус-кво і вернуты і узноўлены ўсе яго правы страчаныя, таму што з-за таго, што ён адседзеў, ён мог быць
быць звольнены ці выключаны з універсітэту, ці маглі наступіць яшчэ нейкія наступствы са здароўем адбывацца непрыемнасці менавіта падчас адбывання арышту. Усім нам вядома, што там далёка не соладка сядзець у нашых установах, і прызнанне, змяшчэнне ў нейкія спісы, потым дэманстрацыя ўсяму грамадству тых людзей, якія ўклалі свае сілы, сваё жыццё, сваё здароўе на мэту вызвалення Беларусі. Давайте, ось, калі вы закранули юридичний момент, скажіть, будь ласка, от що ж таки наші пакуль яшчэ дзеючыя ўлады сцвярджаюць, што ніякіх палітычных артыкулаў няма, ні па палітычных артыкулах нікога не садзілі, адпаведна, у нас палітычных зняволеных ці там ахвяр палітычных рэпрэсій таксама няма. Ну, то есть, гэта сапраўды так, калі браць і глядзець дзеючае заканадаўства і тыя артыкулы, па якіх людзей пакаралі. Калі размова пойдзе пра рэабілітацыю, ці не ўзнікне такой юрыдычнай калізіі, ці не давядзецца уносіць змены, можа быць, у нейкае там заканадаўства, крымінальнае там ці якое іншае? Несумненна, у нас няма палітычных артыкулаў у крымінальным кодексе, але, на жаль, у нас у краіне ёсць палітычныя рэпрэсіі. Тут можна казаць аб тым, што будзе некалькі этапаў, напэўна, зменаў заканадаўства і яго прымянення. Першасны этап – гэта абавязкова вызваленне ўсіх тых зняволеных, якія знаходзяцца пад арыштам і адбываюць пакаранне па палітычных матывах. Гэта, зноў жа такі, не толькі тыя асобы, якія зараз прызнаныя палітычнымі зняволенымі, таму што гэтая праца праводзіцца праваабарончымі арганізацыямі, у іх ёсць свае рэгламенты для гэтага. Мы прапануем і настойваем на тым, што гэтае пытанне таксама трэба разглядаць шырэй. Кола такіх людзей павялічыцца. Для таго, каб вызваліць тых людзей, якія знаходзяцца пад следствам, дастаткова прававога рэгулявання, якое ёсць на дадзены момант. Тыя, хто адбывае пакаранне, павінны выйсці на волю на падставе асобнага заканадаўчага акту, які будзе прыняты ў першыя ж хвіліны, я ўпэўнены, любой уладай, якая б не прыйшла замест тых людзей, якія сёння утрымліваюць уладу. Другім этапам будзе такая штодзённая на працягу доўгага перыяду праца па поўнай рэабілітацыі ахвяр рэпрэсій. Для таго, каб перагледзець крымінальныя, адміністрацыйныя, гаспадарчыя, грамадзянскія справы, у прынцыпе, дастаткова тых інстытутаў, якія ўжо сёння ёсць. Застаецца толькі, каб гэтыя справы трапілі ў сапраўды незалежны суд. Калі нейкіх інстытутаў працэдур будзе недастаткова, то тут у развіццё той жа канцэпцыі, якую мы прапануем, можна прымаць асобныя заканадаўчыя акты, якія будуць рэгуляваць аказанне юрыдычнай, медыцынскай, псіхалагічнай, сацыяльнай дапамогі і вырашаць пытанне увекавечання памяці рэпрэсіраваных асоб, можа, якіясьці яшчэ тэхнічныя працэдурныя пытанні. Вы сказалі, што адразу павінны выйсці на волю тыя людзі, якія знаходзяцца і будуць знаходзіцца на момант змены ўлады за кратамі па палітычных матывах. Паводле заканадаўчага акта, што гэта за заканадаўчы акт можа быць? Вот нейкі праект закона трэба зараз рыхтаваць, ці гэта будзе проста, ну, я не ведаю, як это там сказаць, нейкая там загад кіраўніка там ці на той момант там выконваючага абавязкі, ці як вы это бачыце вот з пункту гледжання вот як юрыст? Як юрыст я бачу, што гэта павінен быць закон, які можа быць аператыўна прыняты парламентам на тэрміновай сесіі цягам аднаго дня, некалькіх гадзін. Якім У парламентам? нашай гісторыі, на жаль, такое адбывалася і не раз. Але гэта, напэўна, сапраўды тое пытанне, якое можа быць вырашана ў такім парадку.
Парламент, то есть для того, каб прыняць такі закон, будзе дастаткова такі парламент, які застанецца ў спадчыну ад папярэдняй улады, ці ўсё ж таки трэба чакаць новага абрання? Мне здаецца, што тыя парламентары, якія ёсць на сённяшні дзень, яны з задавальненнем прымуць такі заканадаўчы акт. Ну, в прынцыпе, да. Трэба ж будзе, як это яны любяць казаць, пераабувацца хуценька. Менавіта так. Якія вы бачыце ўсё ж такі як юрыст, ну, можа быць, складанасці, перашкоды на шляху ажыццяўлення, ну, напрыклад, той же самай канцэпцыі, распрацаванай народным антыкрызісным управленнем? Мне падаецца, што паколькі за справу мы ўзяліся ўжо зараз, будзем падыходзіць да гэтага ўзважана, абгрунтавана, праводзіць гэтую працу на сістэмнай аснове і прапануем любым легітымным уладам, якія будуць у Беларусі, тыя праекты дакументаў, той пакет, які мы паспеем распрацаваць. Па-першае, па-другое, нічым асаблівым не адрозніваюцца ў данным выпадку заканадаўчы працэс ад таго, што мы маем па любому іншаму пытанню. Хутчэй гэта будзе складанасці на этапе рэалізацыі, таму што гэта ўсё вялікіх маштабаў праца будзе, і вельмі складаная яна будзе яшчэ з маральнага пункту гледжання. І вельмі яна, магчыма, запутаная будзе. І пра тое, што вы казалі, што на 26 гадоў трэба будзе адматваць падзеі, гэта таксама будзе накладаць свае складанасці. І таму менавіта прававая база павінна быць падрыхтавана такім чынам, каб у будучай камісіі, іншых асоб, якія будуць прыцягнуты да вырашэння гэтых пытанняў, быў максімальна падрабязны інструментарый у руках. Калі мы ўсё ж таки кажам пра прававую базу, якая павінна быць ужо падрыхтавана, хто зараз займаюцца ўжо гэтай падрыхтоўкай прававой базы? Так, калі канцэпцыю мы рыхтавалі па розных прычынах вузкім колам эканамістаў і юрыстаў народнага антыкрызіснага ўпраўлення, некаторых палітолагаў, некаторых юрыстаў з Беларусі, то таксама абапіраліся на досвед праваабарончых арганізацый, то наступныя дакументы ў развіццё канцэпцыі, яны, канешне, будуць больш падрабязныя, больш канкрэтныя, і таму мы збіраемся прыцягваць шырокае кола юрыстаў, палітолагаў, эканамістаў, фінансістаў. Тут патрэбны будуць і медыкі, і псіхолагі, і працаўнікі сацыяльнай сферы. Падступімся да гэтай працы на сістэмнай аснове. Ёсць думкі распрацоўваць платформу, на якую мы будзем збіраць сведчанні, інфармацыя ад палітычных ахвяраў, і абапіраючыся на гэтую інфармацыю мы будзем бачыць, якое кола людзей, якія рэпрэсіі адбыліся, таму што на сённяшні дзень, напэўна, улічыць усе магчымыя варыянты таго, як неправамерна паўздзейнічалі на беларусаў, вельмі складана. Там бывае так, што фантазія нават да такога не даходзіць, што на самай рэчы адбылося з чалавекам. І таму потым на базе гэтай інфармацыі, якую мы збяром, можна будзе рыхтаваць заканадаўчыя пакеты дакументаў. Гэтая праца распачынацца будзе вось ужо зараз ці там пасля змены ўлады? Так, гэта у нашых прыярытэтных задачах стаіць на сённяшні дзень. Шмат размоваў пра тое, што зараз усе вось базы, якія там ствараюцца, людзі, якія там нейкія звесткі свае даюць, ну, перасцярогаў, што гэта ўсё будзе нейкім чынам там зліта, выкрадзена, прададзена, трапіць у там спецслужбы і гэтак далей. Ці нема думак пра тое, што вот зараз вы кажаце, там людзі давайце свае сведчанні са сваімі звесткамі на нейкую вот адмысловую платформу,
і шмат хто задумаецца, а ці варта зараз неяк высоўвацца, неяк свяціцца, таму што раптам куды-небудзь гэтыя звесткі ўсе патрапяць і стануць падставай для новых чарговых рэпрэсій у дачыненні да вось канкрэтнага чалавека. Я думаю, што сучасныя тэхналогіі дазваляюць бяспечна захоўваць гэтую інфармацыю, і людзям мы будзем тлумачыць гэтае пытанне у той момант, калі будзе распрацаваны канкрэтныя тэхнічныя рашэнні. Вы казалі про камісіі, якія будуць там разглядаць, скажем, справы по рэабілітацыі, гэтак далей, але для того, каб прынята было рашэнне, я тут да вас ізноўку як да юрыста, прынята рашэнне аб там рэабілітацыі, адмене там ці прысудзе нейкім іншым, гэтак далей, гэта ўсё ж такі павінен канчатковае рашэнне прымаць суд? На мой погляд, ўсё ж таки рашэнне аб наданні статуса ахвяры рэпрэсій будзе прымацца камісіяй, але на падставе ў тым ліку і судовых рашэнняў. Ну, возьмем канкрэтны прыклад, каб было больш зразумела. Чалавек неправамерна асуджаны, адбывае пакаранне, напрыклад, цягам года. Так, ён ставіць пытанне перад камісіяй аб тым, што ён хоча быць рэабілітаваны. Камісія разглядае, што да гэтага чалавека ў дачыненні мелася. Ці толькі гэта быў прысуд, і тады здымаецца крымінальная адказнасць, выплачваецца кампенсацыя за тыя дні, якія ён адседзеў незаконна ў турме. Ці да яго таксама прымяняліся пыткі. Тады, магчыма, нейкія кампенсацыйныя выплаты ці аказанне медыцынскай псіхалагічнай дапамогі ў гэтым выпадку. У любым выпадку камісія будзе прымаць канчатковае рашэнне аб канчатковай рэабілітацыі, калі яна з кожнай асобай вырашыць усе пытанні, якія гэтая асоба мае з-за таго, што да яе былі прыменены рэпрэсіі. Тут не толькі прававое пытанне судовае, тут шмат пытанняў, якія будуць ляжаць у плоскасці медыцынскай дапамогі, сацыяльнай нейкай дапамогі, тыя ж дзеці загінулых людзей. Тут не толькі судовае пытанне, таму у камісіі павінны быць нейкія паўнамоцтвы на гэты конт. Дарэчы, яшчэ вось мне цікава, вы казалі пра тое, што будзе неяк, ну, можа быць, то есть я так зразумеў, я выбачаюся, шмат пытанняў тут і пішуць нам, але ўсё ж такі, то есть ніякіх адмысловых вось зараз такіх можа быць законапраектаў, ну, можа так, апроч тых вот, якія да канцэпцыі будуць потым далей, ну, прыкладацца, не будзе там, што вось змена ў крымінальны кодекс, вось змена ў адміністрацыйны кодекс, і на падставе гэтых зменаў будуць прымацца нейкія рашэнні. То есть такога нічога зараз не робіцца. Калі мы пачнем, ну, першае, што павінна быць падрыхтавана, гэта рэгламент дзейнасці камісіі, напэўна, і рэгламент дзейнасці фонду выплаты пацярпелым. Падступіўшыся да гэтага і да збору інфармацыі аб ахвярах рэпрэсій, мы зможам зразумець, ці патрэбныя нейкія змены ў крымінальна-працэсуальны, адміністрацыйна-працэсуальны кодекс і гэтак далей. Але першы аналіз наш выявіў тое, што ў прынцыпе ўсе працэдуры існуюць перагляду спраў і аднаўлення правоў людзей. Таму тут усё залежыць ад таго, каб гэта разглядаў справядлівы незалежны суд. Гэтыя працэдуры на сённяшні дзень існуюць. Яны могуць працаваць у Беларусі і зараз, але, на жаль, проста не працуюць на практыцы. Вы сказалі, што зараз у распрацоўцы гэтай канцэпцыі бралі ўдзел у тым ліку эканамісты. Калі вот разглядалі, тым больш калі глядзіш да, што рэпрэсіі будуць улічаныя пачынаючы з 94-го года і па сённяшні дзень, і будуць нейкія там фінансавыя выплаты, ці хаця б прыблізна эканамісты сказалі, вот
колькі гэта можа каштаваць, якая это можа быць сума і дзе гэтыя грошы браць? Не, конечно, на сённяшні дзень зрабіць такую выснову просто немагчыма. Першае, гэта трэба сабраць хаця б першасныя звесткі пра колькасць людзей, якія пацярпелі, і у прынцыпе іх жаданні, бо не кожнаму патрэбна тая кампенсацыя матэрыяльная, асабліва за тое, што было 20 год таму. Так, не ў кожным выпадку можна гэтую кампенсацыю неяк разлічыць і прапанаваць чалавеку. Тут з аднаго боку павінна быць вельмі ўсё інструктыўна і фармалізавана, а з другого боку індывідуальны падыход у кожнай канкрэтнай справе. Вось Вожык Патрыёт піша: учора ў сеці з'явілася інтэрв'ю былога кантрактніка ўнутраных войск, і з яго слоў ён не ўбачыў сярод дэанімізаваных самых злосных карацеляў, як дамагчыся торжества правасуддзя. Ну, крыху не па тэме, але ўсё ж таки, вот як вам бачыцца, гэта важная тэма, вот як дамагчыся, каб правасуддзе адбылося? Вельмі проста карыстацца крымінальным кодексам Рэспублікі Беларусь, які на сённяшні дзень існуе. Просто карыстацца ім, так як прадугледжана гэтым кодексам. Калі справы ўсіх асоб, якія удзельнічалі у незаконных дзеяннях, будуць разглядацца справядлівым незалежным судом, я думаю, што з улікам той інфармацыі, якая ёсць і ў саміх праваахоўных органаў, і ў ініцыятыў, якія збіраюць гэтую інфармацыю, яе будзе дастаткова для таго, каб прыцягнуць да адказнасці кожнага, хто вінаваты. Ну, вось такая сітуацыя, канцэпцыя ёсць. Зараз будуць яе паглыбляць, пашыраць, працаваць. Сапраўды шмат каментароў былі на тэму такую, што а мы што, ўжо перамаглі, ўжо вот самы час займацца і такімі пытаннямі. Ну, але можа быць і сапраўды, калі раптам змена рэжыма адбудзецца, то варта падыходзіць да яго падрыхтаваным, каб ужо ведалі, як і што рабіць, і што на першай чарзе, а што на пятай, каб не было, што потым не ведаеш, за што схапіцца, бо вельмі шмат трэба зрабіць. Я правільна разумею? Так, і самае галоўнае, каб гэтага не адбылося зноў. Гэта да. Ну вось канцэпцыю рэабілітацыі ахвяр палітычных рэпрэсій, распрацаваную Народным антыкрызісным управленнем, мы з Артёмам Праскаловічам абмеркавалі. Карыстаючыся выпадкам, я ўсё ж такі, можа быць, хацеў бы закрануць яшчэ адну тэму, дакладней не выпадкам, а карыстаючыся тым, што вы юрыст і чалавек абазнаны у сферы канстытуцыйнага будаўніцтва. Зараз шмат размоваў ўсё ж такі пра канстытуцыйную рэформу, і з боку рэжыма там нібыта нешта абяцаецца, нешта рыхтуецца, і вось у офісе Святланы Ціхановскай пад кіраўніцтвам Анатолія Лябедзька цэлую нават праект канстытуцыі зроблены. Як вам бачыцца, безумоўна, гэта таксама тая тэма, з якой трэба падыходзіць гатовай да пэўных зменаў, але якой вам бачыцца, ўсё ж на ваш погляд, варта было б вот праект якой канстытуцыі мець і больш пажаданы быў бы? Адкажу вельмі проста. Праект такой канстытуцыі, якая б таксама спрыяла таму, каб больш ніколі не адбылося тое, што мы маем на сённяшні дзень. Ну вот праект падрыхтаваны пад эгідай офіса Святланы Ціхановскай. Вы бачылі, як ён вам? Мы з ім знаёміліся, ён можа быць узяты ў якасці асновы для далейшых дыскусій, развіцця
дапрацоўкі, і гэтая каманда сама працуе ў тым накірунку, што яны зараз збіраюць рэакцыю людзей і будуць працаваць далей. Гэта ўсё вельмі натуральна выглядае. Гэта ж не азначае, што гэта апошні варыянт. Была праведзена вялікая праца імі да таго, як яны выклалі гэты першы варыянт у агульны доступ, і працягваецца праца. Ну, мне просто было цікава ваше меркаванне з таго пункту гледжання, што мы абмяркоўвалі гэты праект Канстытуцыі з былым суддзём Канстытуцыйнага суда Михаілам Пастуховым, і ён сказаў, што гэты праект гэта фактычна вот Канстытуцыя цяпер, ну так званая лукашэнкаўская, толькі ў профіль. Я б не мог рабіць такіх высноў, не магу сказаць, што я, як сказаць, вучоны канстытуцыяналіст, ось складанае слово. Трэба браць кожны раздзел Канстытуцыі, аналізировать яго, прымяраць, параўноўваць, ісці по кроку, так як зараз і робіць каманда, якая займаецца распрацоўкай гэтага дакумента. Самае важнае, што яна гэта абмяркоўвае з грамадствам, а не робіць рукамі 30 чалавек, якія поўнасцю лаяльны для таго, каб рэалізаваць нешта, што ад іх патрабуюць. У нас просто не один раз падчас эфіра зараз гучала лічба 1994, Канстытуцыя 1994 года. Як вам падаецца, бо ёсць людзі, якія кажуць, што не трэба зараз нешта выдумляць, нейкі новы ровар, а дастаткова ўзяць тую Канстытуцыю і з ёй жыць. Не, гэтага недастаткова. Там існуе шмат пытанняў, якія вырашаюцца на сённяшні дзень іншым бокам і не кепска. Все ж таки мы рухаемся наперад, і можна просто браць той досвед, які быў карысны з мінулай Канстытуцыі, з дзейнічаючай Канстытуцыі, з лепшых прыкладаў замежных, і выпрацоўваць тое, што патрэбна менавіта беларускаму грамадству менавіта на сённяшні дзень. Артём, що ж таки до вас такое на заканчэнне пытання, тому што не спыняюцца тут людзі крытыкаваць, што, маўляў, не актуальныя, ненадзённыя такія тэмы і ініцыятывы. Як вы лічыце, можа быць, сапраўды варта было б вот сёння больш там разважаць над тым, вот як выйсці з сітуацыі, якая склалася, што зрабіць, каб змяніць, якія, можа быць, магчымыя метады ўплыву і гэтак далей, а не вот займацца напісаннем праектаў Канстытуцыі ці там, скажем, канцэпцыі і гэтак далей, гэтак далей. Ну, грамадства павінна ведаць, за што яно борацца. Разумееце, для чаго ўся гэта барацьба, што будзе заўтра? Нас жа крытыкуюць прадстаўнікі рэжыму, што ў нас няма нібыта ні палітычнай праграмы, ні эканамічнай праграмы. Гэта адказ усім нам, адказ грамадству, як можа развівацца краіна з наступнага дня пасля перамогі. Ну што ж, сапраўды, для того, каб з наступнага дня развівацца, як ужо слушна заўважыў Артём Праскаловіч, неабходна быць падрыхтаванымі з усіх накірункаў і канстытуцыйна, і юрыдычна, і эканамічныя праграмы развіцця, і гэтак далей усё трэба мець. Дзякуй вялікі. Ну, я спадзяюся, што палітычных ахвяр, рэпрэсій будзе менш, не будзе такі моцны каток, і спадзяюся, што хутка гэта ўсё скончыцца. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што са мной на сувязі быў адказны па пытаннях заканадаўства ў сферы канстытуцыйнага будаўніцтва народнага антыкрызіснага ўпраўлення Артём Праскаловіч. Зміцер Лукашук працаваў для вас у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.